Чырвоны ўзровень небяспекі, завіруха, а часам і ледзяны дождж, аператыўная ліквідацыя наступстваў штармавога надвор'я ў Мінскай вобласці за цыклону Фрэнсіс Улі. На расчыстцы трас, вуліцы іншых тэрыторый, населеных пунктаў рэгіёна задзейнічана больш за 1500 адзінак тэхнікі. У Мінаблвыканкаме прайшоў аператыўны штаб на чале з губернатарам па ліквідацыі наступстваў непагадзі. На відэасувязі кіраўнікі ўсіх 22 раёнаў Жодзіна. У 88 населеных пунктах было парушана электразабеспячэнне. Зараз падача электрычнасці забяспечана ў поўным аб'ёме. Рэкордная снежная покрыва ў Салігорскім раёне больш за 40 сантыметраў. Зафіксаваны і некалькі выпадкаў абмаражэння. Работники МЧС 46 раз выезжали на оказание помощи населению по извлечению техники, по сопровождению крупногабаритной техники, также для ликвидации последствий в рамках просто-напросто очистки остановочных комплексов, оказания помощи социальным учреждениям задействовано порядка 400 человек личного состава. На сегодняшний день по системе жилищно-коммунального хозяйства на расчистке улично-дорожной сети и придомовых территорий задействовано 443 единицы техники. С учетом того, что все-таки Минская область преобладает улично-дорожная сеть в сельских населенных пунктах, это около 70%. Привлекается техника прочих организаций. Организованно будет работа системы жилищно-коммунального хозяйства, в том числе и в выходные дни. Сегодня поставлена задача обеспечить проезжаемость по придомовым территориям. Хотелось бы отдельно поблагодарить жителей Минской области за активное участие. У Мінскім аблвыканкаме і ва ўсіх раёнах працуюць гарачыя лініі па пытаннях неспрыяльных умоў надвор'я. Аператыўны кантроль сітуацыі працягваецца.